Сярод выдатных з'яў беларускай фальклорнай спадчыны асаблівае месца займае жаніцьба цярэшкі. Гэта адна з найбольш цікавых этнічных формаў каляднага абрадавага ігрышча моладзі. Цярэшку ладзілі пераважна ў зімовы час. Спачатку вызначаецца месца правядзення. Моладзь сцягваецца туды, кожны нясе з сабой нешта для імправізаванага вясельнага стала. Абавязкова выбіралі маці і бацьку, і з дапамогай гэтых персанажаў моладзь пачынала знаёміцца паміж сабой. На ролю бацькі з маткаю абіралі жанатых жанчыну і мужчыну, якія арганізоўвалі вяселле. Яны весела бегалі сярод маладзёнаў, падгаворваючы іх хутчэй выбіраць сабе пару. Кожная пара падыходзіла да бацькоў і прасіла ў іх благаславення. Усё праходзіла камічна і жартоўна. Пасля пачыналіся гульні. Дзяўчыны разбягаліся, хлопцы лавілі іх. Потым разбягаліся і хаваліся хлопцы. Нагуляўшыся, ладзілі вясельнае застолле. Нярэдка пары, якія складаліся ў час гульні, потым сапраўды браліся шлюбам. Добра, пра сутнасць гульні даведаліся, але ўзнікае пытанне, хто ж такі сам цярэшка? Цярэшка – гэта такі міфалагічны сімвал продка, які спрыяў каханню маладых, злучаў маладых. У мінулым ён драўляны хлопчык, які з'явіўся ў бяздзетных бацькоў. У сучаснай інтэрпрэтацыі гэта малады і гожы хлопец, які прыходзіць на свята, каб выбраць сабе каханую для шлюбу. На поўначы Беларусі і сёння ў вёсках жывуць людзі, якія гулялі ў цярэшку ў маладыя гады.